Допустим, неким чынам знікла гэтая улада, гэты рэжым, і ўладу падбірае сябе нацыянальны камітэт. Значыць, это, так сказать, рэвалюцыйная легітымнасць. Ён не легітымны, яго ніхто не выбіраў. Але трэба выратоўваць грамадства, выратоўваць нацыю, аб'яўляецца нацыянальны камітэт, і галоўная задача, ён выконвае ўсе функцыі, каб захаваць дзяржаву, ўсё. І галоўная задача, праз 6 месяцаў будуць выбары ў парламент. Это ставіцца задача. Калі это, можа быць, трошкі пазней усё, і міжнародная супольнасць, і яна гэта ўспрымае. Это лічыцца нармальным, калі адбываецца такая змена ўлады, бо адразу проста немагчыма. Таму некая група прыходзіць, яна рыхтуе выбары. Так гэтыя выбары, самае простае, што мы гаворым, першыя выбары ў парламент максімум 2 гады. Таму што першы парламент будзе невядома які. І функцыі яшчэ за нацыянальным камітэтам многія застаюцца. Мы не можам, як кажуць, каб усё развалілася. А калі 2 гады першы парламент там прабудзе, украінцам не трэба было выбіраць столькі. У іх жа жах, што адбывалася. Ім трэба было выбраць сапраўды на 2 гады. Першы парламент 2 гады. Адзін з такіх падыходаў, разумеючы, што ў гэтай сітуацыі, калі знішчана грамадзянская супольнасць, калі яшчэ поўна агентуры, калі яшчэ людзі эмоцыямі жывуць, калі то тут можа быць усяляк. Таму пэўныя функцыі захоўваюцца за камітэтам, выбіраецца парламент, на 2 гады ён выбірае урад, усё, і неяк больш-менш гэта павінна ісці. Таму што не думаю, што нават на гэтыя 2 гады будзе выбраны урад антыбеларускі. Ён будзе папулісцкі, можа. Ён будзе шмат людзей, якія лозунгі там будуць крычаць.